Вітаю вас, шановне господарство! Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейсаў Одзісоў. 13 чэрвеня адбылася зборная гульня на новым полі, якую праводзіў клуб «Вараг». У той дзень мы адыгралі 3 сцэнарыя, але я вам хачу паказаць першую палову першага сцэнарыя, якая доўжылася 50 хвілін, з якіх я выбраў 17 найбольш цікавых хвілін. Гэта паэтапны захоп кантрольных кропак. На пляцоўцы былі размешчаны 3 кантрольныя кропкі, і захопліваць іх трэба было па чарзе. Пакуль папярэдняя кантрольная кропка не будзе канчаткова захоплена, кранаць наступную нельга. І так, давайте паглядзім, як гэта адбывалася. Са старту хутчэй бяжым да вызначанай пазіцыі, каб атрымаць перавагу. Заўважыў, як 2 чалавекі набліжаюцца да вугла суседняга будынку і адкрыў па іх агонь. Магнат захапіў кропку, можам яе бараніць. За углом здание того стоит. На вугле суседняга будынку аказаўся снайпер, які мяне і забіў. Сейчас попробую на него выйти и снять. Там вообще лестница есть. Я вырашыў зайсці з даху, каб забіць снайпера, так як ён не дае падняцца па лесвіцы галоўнага ўвахода ў будынак. Асцярожна правяраю бяспечны выхад на дах. Нікога няма. Выходжу. Пакуль я прабіраўся на дах, снайпер з вугла суседняга будынку знік. Виталик, Магнат, на соседнем здании снайперов больше нет. Центр наш? Вяртацца назад няма сэнсу. Рушу наперад на палову будынка, занятага супернікамі. Бачу нашага крафта ля другого выхаду на дах. Удалечыні ў лесе заўважыў манаха. Гэта снайпер супернікаў. Я яго паразіў. Асцярожна спускаюся ўніз і рушу наперад. Вова перабягаў праз дах на нашу палову будынка. Яму пашанцаваў, у мяне скончыліся патроны, і я не паспеў яго ўбіць, толькі раніць. У калідор нехта заходзіць з лесвіцы. Хуценька хаваюся ў пакой, так як зброя на перазарадцы і я не магу страляць. Каб не трапіць пад агонь, кідаю гранату.
Яна нікога не забіла, але хутчэй за ўсё напужала. Супернік схаваўся ў адным з пакояў. Запоздало у тебя. Гляджу, што адбываецца на вуліцы. Амаль што нічога, толькі самотны Богуслаў блукае па лесе. Актыўнасць супернікаў тут нізкая. Трэба вяртацца на цэнтр. Пакуль глядзеў, што адбываецца на вуліцы, у калідор зайшоў адзін з супернікаў. Мяне адсюль не чакаюць. Таму я лёгка забіў 2 гульцоў. Спускаюся ўніз. І не заўважаю Александра, які стаіць на сцяне. Ён мяне і забівае. Саша, ты не за нас? Блин. Аднаўляюся. Сейчас я нас и через низ подойду. Вниз. Центр игровой просираем. Вырашаю рушыць у цэнтр праз падвал. Тут вельмі цёмна. Крочу павольна і асцярожна. Ведаю, што ў пакоі ёсць чалавек, які сочыць за кропкай. Хачу кінуць гранату, але не магу яе пакуль што выкарыстоўваць. Пока использовали гранату. Там сидят. Мой содружыннік смела скокнуў у пакой і забіў суперніка. Пакуль мы манеўравалі, першую кропку канчаткова захапілі. Лаздарваровский ствол. Свои. Цяпер можна захопліваць другую, каля якой я зараз стаю. Кропка захоплена, садимся ў абарону. Наша синяя. Магнат, подвал взяли, пока держим, присоединяйтесь. Тут супернік можа з'явіцца з любога боку, таму сачым заўважна. Уважліва, прабачце. Спасибо, Богуслав. Ребята, подтягиваемся к точке в подвале. И один сейчас вынесут меня. Магнат падаспеў на дапамогу.
Настя долучилася до нас. Але ненадовго. Чую за стенкой кроки. Вырашаю кидать гранату. Яна нікого не забіла. Правяраю, хто там шуміць. Няўдала скончыліся патроны. І мяне забіваюць. Эта граната пока никого не убивает. Падвал трымаем, але нашага снайпера знялі з даху. І варожы снайпер шастае по нашаму будынку. Сейчас сходить на крышу, пожалуйста. Выбить оттуда штурмовика вражеского. Когда они займут позицию, сможешь гулять дальше. Трэба вяртаць страчаныя пазіцыі. Падымаемся наверх. Виталик, ты? Правяраю комнаты. Нікога не заўважыў. Аня, получилось? Занимайте крышу. Занимай. Аня сказала, што на паверсе нікога з ворагаў няма. Особенно с левой стороны. Они ж лезут. Так, стоп, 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 стоп. Ты хорошо, ты стой тут. Ты там, давай за мной. Я ёй паверыў, як потым вывучыцца дарма. Займаем пазіцыі на даху. Вон, смотри. Вон, видишь, лезет. Вот этот угол надо контролить, что они оттуда ползут. Ну и на крышу выходит, но очень редко. Виталик, ты контроль ту сторону. Хорошо. А ты вон на тот угол обращай внимание. Чую забілі Аню. Спускаюся ўніз, каб паглядзець, што там адбываецца. Гэта быў незнойдзены снайпер Вова. Хуценька бягу аднаўляцца, каб паведаць інфармацыю, што снайпер у нашым будынку. Виталик, Виталик, прием. Вова в вашем здании. Под вами на этаж ниже. Контролить точку. Те, кто на связи, поднимаюсь на крышу. Вова в нашем здании из наших окон контролит точку. За гэты час канчаткова была захоплена другая кропка. Змагаемся за апошнюю на даху. Мяне падранілі, але не звяртаю на гэта ўвагі і з Юрам рушыў наперад па варожай часткі будынка. Юра. Зачышаем калідор. По лесвіцы ў калідор зайшлі два байцы супернікаў. Кідаю ім гранату.
Яны выскочили на мяне з нечаканай стороны, праз шчыліну ў сцяне. Першы выратаваўся і забіў мяне, а другі загінуў ад гранаты. Ён адзіны за ўсю гульню, хто на ёй падарваўся. Вяртаемся на дах бараніць кропку. Свой. Тут ужо сядзяць нашы байцы. Размяркоўваем напрамкі для абароны. Что-то сидит тут. Лестничный пролет поконтролирую. Настя кантролюе кропку, а я лесвічны пралёт і калідор. Актыўнасць супернікаў знізілася. Яны не ідуць у актыўную атаку. Улыбаемся и машем. Вас снимает скрытая камера. Стаім, чакаем. Толькі загінуўшых бачым. Кропка канчаткова захоплена намі. У выніку гэтага бою адна кропка была захоплена дружынай чырвоных, а дзве астатнія дружыны сініх. Хто хоча паспрабаваць сваю моц у нашых гульнях, далучайцеся. Пішыце мне ў асабістых паведамленнях, дзе я адкажу на вашы пытанні. Таксама падпісвайцесь на мой канал, уступайце ў суполку ВКонтакце, дзе вы зможаце сачыць за навінамі. Усім вялікі дзякуй за ўвагу, да новых сустрэч!